Пятница 13 верасня. Вітаю, Белсадзум, Сергей Подсосонный и мои гости на видеосувязі. Пра што сёння? Беларусы бягуць з Беларусі. Больш за 280 тысяч дазволаў на жыхарства для нашых суайчыннікаў толькі летась і толькі ў еўразвязе. Шкоднік Гігін разважае пра шкодны міф аб Каліноўскім. Прапагандыст ізноў узяўся за перапісванне нацыянальнай гісторыі. Больш дэбатаў не будзе. Дональд Трамп лічыць сябе пераможцам і больш не мае пра што дыскутаваць з Камалай Гаррыс, ды з'явіліся дэталі ягонага так званага мірнага плану для ўкраіны. Лічбы, якія непакояць. Летась больш за 280 тысяч беларусаў атрымалі першы від на жыхарства ў краінах еўразвязу. Такія звесткі прыводзіць Еўрастат. Лідарамі ж паводле колькасці выдадзеных першых дазволаў на жыхарства былі грамадзяне ўкраіны. Асноўнаю краінаю для легалізацыі беларусаў сталася Польшча. Летась першы від на жыхарства там атрымалі больш за 250 тысяч грамадзянаў нашай краіны. У топ-3 дзяржаваў, што летась выдалі ВНЖ беларусам, трапілі Літва і Нямецчына. Больш чым у палове выпадкаў нашыя суайчыннікі атрымалі дазвол на жыхарства на падставе працы. Каля 43% беларусаў легалізаваліся на іншых падставах, у тым ліку у выніку надання міжнароднай абароны. Каля 3% на падставе вучобы, столькі ж дзеля ўз'яднання з сям'ёю. І пра гэтую тэму з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння Аліна Коўшык на відэасувязі. Вітаю, Аліна. Вітаю, Сергій. Аліна, 281 279 ВНЖ у еўразвязе у 23-м годзе атрымалі беларусаў. Ці гэта навіна, якой мы павінны занепакоіцца? Так, конечно, пасля 2020 года адбываецца масавы з'езд беларусаў з радзімы. Не з уласнай волі найчасцей. Людзі з'язджаюць найхутчэй вымушана. І я лічу, што гэта адна з самых вялікіх хваляў міграцыі ў беларускай гісторыі. І, напэўна, самая вялікая зараз у 21 стагоддзі. Гэта непакоіць, таму што тыя людзі, якія з'язджаюць, найчасцей не вяртаюцца на радзіму нават пасля зменаў палітычных. Мы гэта разумеем, і гэта велізарная праблема. Гэта разумеюць, дарэчы, украінцы, дзе таксама ў звязку з вайной выехала вельмі шмат насельніцтва, яны разумеюць, што частка гэтага насельніцтва ўжо не вернецца. Не трэба гэта ўспрымаць як трагедыю, але, напэўна, гэта такі велізарны званочак і выклік, як нам працаваць далей з гэтымі людзьмі. Я разумею, што гэтыя людзі перадусім могуць быць разам з намі і будаваць моцную беларускую дыяспору. Я лічу, што беларуская дыяспора павінна быць той сілай, якая будзе лабіваць беларускі інтарэс, якая будзе спрыяць у будучым змену ў Беларусі. Памятаем, ёсць нацыі, у якіх мацнейшая дыяспора, як, напрыклад, ізраільская, альбо армянская дыяспора, якія лаб'ююць інтарэсы сваіх краінах у розных палітычных парламентах і ў іншых месцах. Я бы хацела, каб беларусы таксама дасягнулі гэтага, але шлях да гэтага вялікі. Ад эмігранта, ад чалавека, які вымушаны быў з'ехаць, да чалавека, які актыўна прасоўвае сваю грамадскую пазіцыю. Спачатку трэба знайсці сябе на новым месцы, а ўжо потым займацца справамі беларушчыны. Але скажу вам шчыра, столькі беларусаў, колькі зараз улучаецца ў працэсы дэмакратычныя, у працэсы будавання грамадзянскай супольнасці, у працэсы ўзмацнення дыяспоры, такога не было. Гэта сапраўды гістарычны працэс. Гэта ўсё так. Пры гэтым, калі паглядзець на лічбы пасля 2020 года, то толькі ў еўразвяз, вось паводле гэтых дакументаў, выехала блізу 10%. Гэта велічэзная лічба, 10% беларусаў. Тут яшчэ трэба ўлічыць Расею, дзе мы не маем дадзеных. Таксама гаворка ідзе пра там Злучаныя Штаты, напрыклад, таксама пэўная лічба. Усё ж такі дыяспора гэта цудоўна, але ці не атрымаецца, што беларусы асімілююцца і знікнуць? Конечно, калі ў краіне дабрабыт, людзі не з'язджаюць масава. Людзі з'язджаюць, калі не падабаецца, калі ім складана, калі ёсць пагроза іхнаму жыццю, альбо яны не могуць проста забяспечыць сваю сям'ю, годнае жыццё.
І я думаю, што гэтай лічбы насамрэч яшчэ больш. Вось ты сказаў, што амаль кожны 10 з'ехаў. Мне падаецца, што нават кожны 9 альбо кожны 8. Таму я кажу пра адну з самых вялікіх хвалёў міграцыі з нашай краіны. Сапраўды людзі асімілююцца, як паказваюць даследаванні у другім і трэцім пакаленні міграцыі, хутчэй за ўсё вось гэтай розніцы заціраюцца. Але ёсць таксама пазітыўныя моманты. Мы памятаем старую міграцыю ў Злучаных Штатах ці ў Канадзе ці ў Вялікай Брытаніі, якія, дзякуючы тым, што стварылі моцныя беларускія асяродкі, яны сталі тымі цэнтрамі прыцягнення. Ім, канешне, часам цяжка камунікаваць з тымі новымі прыехаўшымі людзьмі, якія прыехалі зусім іншыя беларусі, памятаць. Але тым не менш, Скрыноўская бібліятэка – гэта наш гонар, гэта наш нацыянальны скарб. Таму я кажу пра тое, што зараз за мяжой менавіта такія інстытуцыі мы мусім ствараць. І сапраўды выехала вельмі шмат таленавітых людзей. Гэта тыя людзі, з якімі я бы асабіста вельмі хацела працаваць, у тым ліку ў галіне нацыянальнага адраджэння. Вельмі не хочацца іх страціць. Вельмі не хочацца, каб нашыя дактары навук пайшлі працаваць на будову альбо на таксоўку, як таксуюць некаторыя нашыя акторы, напрыклад. Таму нам трэба будаваць інстытуцыі тут, і вельмі хочацца, каб калісьці гэтыя інстытуцыі змаглі вярнуцца дадому. Якая праца вядзецца ў гэтым кірунку? Бо гэта галоўнае пытанне да цябе як да прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння. Сапраўды, гэта адзін з такіх стратэгічных накірункаў нашай працы. Мы стараемся ствараць супольнасці і ўзмацняць іх. Пры працы нашага прадстаўніцтва паўстаў, напрыклад, Беларускі інстытут кнігі. Гэта тое месца, дзе прамуюць беларускую літаратуру, дзе праз удзел у міжнародных імпрэзах мы расказваем пра Беларусь. Я лічу, што гэта вельмі важна, і ў дэмакратычных краінах такая інстытуцыя вельмі уплывовая насамрэч. Дзякуючы іх працы, беларуская кніга ўжо пабывала на шматлікіх міжнародных выставах альбо праводзіліся супольныя падзеі разам з амерыканскай бібліятэкай Кангрэса. Таксама мы паспрыялі і далучыліся да працэсу стварэння Беларускага інстытуту публічнай гісторыі. Праца з гістарычнай памяццю, праца з нацыянальнай гісторыі – гэта адзін з таксама з тых накірункаў, які зараз узяла на шчыты, у тым ліку рэжым, які фальсіфікуюць гісторыі, які выкарыстоўваюць расійскія наратывы, і мы хочам гэтаму супрацьстаяць. Але пад усё гэта патрэбна сур'ёзная база і праца. І мы лічым, што такой базай працы можа стаць праект Беларускага нацыянальнага даследчага універсітэта, які таксама мы распрацоўваем супольна, і тут прадстаўніцтва дае пляцоўку для супрацы і такі імпульс хутчэй. Але ўдалося сабраць моцную каманду, ўдалося распрацаваць праект, які, мне падаецца, абсалютна годны, і калі ён рэалізуецца, ён можа стаць сапраўды беларускім гелем, то бок тым універсітэтам, які будзе будаваць нацыянальную эліту. Такія універсітэты былі створаны яшчэ ў 60-х гадоў для украінцаў, як, напрыклад, Украінскі каталіцкі універсітэт, які зараз знаходзіцца ў Львове і дагэтуль застаецца адной з вядучых інстытуцыяў акадэмічных ва ўкраіне. Таму вось, напрыклад, такая праца альбо пабудова сеткі школак для таго, каб настаўнікі і дзеткі маглі вучыць беларускую мову і таксама мець беларускіх сяброў і вакол школ будаваць супольнасць. Таму што ў шмат якіх дыяспарах менавіта культурніцкае жыццё будуецца вакол школак. Мне бы хацелася, каб больш беларускіх дзяцей хадзілі ў беларускія школы. Таму, дарагі бацькі, калі вы нас глядзіце, калі ласка, паглядзіце побач. З вамі можа быць беларуская школка. Зайдзіце туды, завядзіце свайго дзіцётка. Там сапраўды цудоўная атмасфера, вельмі добрыя, найлепшыя беларускія настаўнікі. Скарыстайцеся гэтым дзеля таго, каб вашае дзіцё таксама расло ў нацыянальным асяроддзі. Кажа гаспадарства Аліна Коўшык, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння. Дзякуй, Аліна, за гэтую размову. Больш дэбатаў не будзе. Кандыдат на прэзідэнта ЗША ад рэспубліканцаў Дональд Трамп адмовіўся ад другой тэледыскусіі са сваёй суперніцай у гонцы, віцэ-прэзідэнткай краіны Камалаю Гарріс. Палітык абвясціў, што перамог у дэбатах 10 верасня. Што праўда, апытанні гэтага не пацвярджаюць.
Падчас мінулай дыскусіі Дональд Трамп чарговы раз заявіў, што здолее спыніць вайну ва ўкраіне ў выпадку перамогі на выбарах. Аднак падрабязнасцямі свайго мірнага плану так і не падзяліўся. Затое патэнцыйным падыходам адміністрацыі Трампа да сканчэння вайны ва ўкраіне падзяліўся кандыдат на віцэ-прэзідэнта ад рэспубліканцаў Джеймс Дэвід Вэнс. Паводле яго, мірны план можа залучаць стварэнне дэмілітарызаванай зоны на тэрыторыі ўкраіны, што пройдзе па цяперашняй лініі размежавання войскаў, а Кіеў мае адмовіцца ад памкненняў у НАТО і падобных структураў. І ўжо цяпер на відэасувязі выкладчык Адэскага нацыянальнага універсітэту імя Мечнікава, спадар Уладзімір Дубовік, вітаю. Добрый день. Спадар Уладзімір, Трамп заявы рабіў досыць асцярожныя наконт таго, як он за 24 гадзіны плануе спыніць вайну ва ўкраіне. Пры гэтым меркаваны віцэ-прэзідэнт гаворыць досыць канкрэтна: дэмілітарызаваная зона, але па цяперашняй лініі размежавання. Па сутнасці, страты толькі для Украіны, а Пуцін гэтага ж і хоча. У чым тады розніца? Да, к сожалению, наши ожидания и такие опасения по поводу того, что может представлять собой план Трампа, оправдываются, если верить этому заявлению кандидата на пост вице-президента Джей Ди Венса. Потому что никаких серьезных приготовлений, другого какого-то плана, разработки плана давления на Россию с тем, чтобы Россия, может быть, отступила, прекратила свою агрессию, пошла на какие-то уступки со своей стороны, мы не видим. Мы видим только приготовление, суть которой будет сводиться к тому, что действительно Украина окажется под давлением, под прессингом со стороны Вашингтона и должна будет согласиться, по мнению Венса и Трампа, если действительно это их план, согласиться на российские условия. Потому что, в принципе, то, что говорит Венс, это повторение один в один условий со стороны России. Они сохраняют за собой оккупированные территории, Украина отказывается от членства в НАТО, создается демилитаризованная линия, то есть, по сути, конфликт заморожен. Об этом всем практически и говорит Россия. Венс также добавляет, что он вообще не уверен, кто тут прав, кто виноват. И это тревожит нас в Украине, что претендент на пост вице-президента не уверен, кто виноват в этой войне, агрессор России или Украина, которая оказалась жертвой. Он говорит, что надо воздержаться от черно-белого восприятия этого конфликта. Нам это непонятно в Украине, как представители американской политической элиты и даже, может быть, ее такого неортодоксального сегмента, как он может придерживаться такой точки зрения. Ну и, конечно, демонстративный отказ на последних президентских дебатах дважды в ответ на вопросы журналистов сказать, что Трамп за победу Украины и хотел бы, чтобы Украина взяла верх в этой войне. Он тоже о многом говорит. Поэтому, к сожалению, какие-то надежды, может быть, которые у кого-то в Италии, в Америке или в Украине по поводу того, что Трамп, он такой, вот, знаете, непредсказуемый, импульсивный, что, может, он еще хуже будет для Путина, если он станет президентом, или, может быть, даст еще больше поддержки Украине. Я думаю, что есть основания считать, что такого не будет, если они действительно, эта команда придет к власти в США. В отличие от противоположной команды демократов, где президент Байден и вице-президентка Харрис, которые сейчас выдвигаются на пост президента демократов, несмотря на то, что мы в Украине часто критикуем за то, что, может быть, не вовремя, задержками предоставляется какая-то помощь или, может быть, не принимается важные решения для Украины Вашингтоном, замораживаются или затормаживаются эти важные решения. Тем не менее, последовательно все-таки на стороне Украины и выступает за продолжение поддержки Украины. Другое дело, что перспективы этой поддержки, например, массированной финансовой поддержки, они будут под сомнением, наверное, даже если у власти останутся демократы в Белом доме. Пры гэтым некаторыя палітолагі гавораць пра слабую стратэгію Белага дома сёння, но, напрыклад, цяпер сённяшняе галоўнае пытанне тое, што ЗША не дазваляе біць зброяй уласнай углыб Расіі. Нібыта Байден яшчэ думае, але калі гэта і будзе згода, то на заходнюю зброю, але не на амерыканскую. Чаму так? Ну, есть информация, такие устойчивые слухи в последние дни, что все-таки Вашингтон согласится с тем, чтобы западное оружие было использовано для ударов по военным целям на территории России.
По крайней мере, мы так понимаем, что ближайшие союзники, Лондон, Париж, давно уже были согласны с этим. Но вот Вашингтон тянул, опасаясь эскалации со стороны России. Но последние дни мы видим слухи такие устойчивые достаточно, и намеки даже от руководителей разного уровня, что все-таки такое разрешение будет дано. Путін якби прэвентыўна да гэтага рашэння пачаў зноў з традыцыйнай для яго рыторыкай застрашваць заходніх партнёраў. Пры гэтым, вяртаючыся да слова Вэнса, хацеў бы таксама ўзгадаць адзін момант. Ён гаворыць пра тое, што трэба ўзяць гаранты ад Пуціна вось у гэтай зоне, так, ненападу. Адкуль увогуле гэтыя гаранты ўзяліся? Якія могуць быць з Пуціным гаранты? Да, я думаю, что это наивность мышления господина Венса удивительно, учитывая то, что уже весь мир убедился достаточно очевидно, что никаких гарантий ожидать от Путина, его режима, от Москвы на сегодняшний день невозможно. Они нарушают любые договоренности, они пообещают все, что угодно, а потом поступят совершенно иначе. Еще за несколько дней до 24 февраля 2022 года Россия утверждала, что это все ерунда, мы не собираемся ни на кого нападать. И даже когда уже массированная агрессия происходила, они продолжали говорить, что нет, этого нет, это лишь ограниченная специальная военная операция. И это просто один пример их мышления, поведения, пропаганды, когда белое называется черным, а день называется ночью и так далее. Поэтому никаких гарантий убедительных со стороны России быть не может в принципе. Речь может идти только о том, чтобы Россия была ослаблена, ее способность продолжать или вести агрессию, или начать новый раунд агрессии была подорвана совместными усилиями Украины и группы государств или актеров на международной арене, которые будут поддерживать Украину. Вот только на этом может основываться украинская безопасность, а не на каких-то обещаниях или так называемых гарантиях со стороны России, которые она может в любой момент разорвать или проигнорировать и не выполнить. При гэтым кандыдат у віцэ-прэзідэнты гаворыць, што вайна працягваецца толькі таму, што на ёй зарабляюць амерыканскія збройныя канцэрны і фінансавыя інстытуты. Ну, это вообще просто повторение, в принципе, кремлевского или прокремлевского нарратива. Очень обидно, опять же, что один из кандидатов на высокую должность в Америке, в США, он придерживается такой же точки зрения. Это, конечно, не так, потому что американские военные концерны не начинали эту войну. Россия начала эту войну, она вторглась в Украину и продолжает агрессию, не хочет уходить с территории Украины. Поэтому не какие-то американские представители военно-промышленного комплекса эту войну начинали. Другое дело, что теперь, конечно, уже в условиях, когда американцы видят, на что способна Россия и в каких условиях международной жизни мы оказались сейчас, какие вызовы есть серьезные, какие угрозы есть серьезные, тут уже действительно идет определенный разговор и действие с активизацией военно-промышленного комплекса, включая размораживание некоторых предприятий, создание новых предприятий. И это действительно, кстати, создает огромное количество новых рабочих мест в Соединенных Штатах Америки. Так что об этом тоже нужно подумать, что, в принципе, американская помощь Украине, она выгодна прежде всего американской экономике, не говоря уже про американскую безопасность и американские национальные интересы. То, что господин Венс придерживается, вот, в общем-то, действительно, нота за нотой российской пропаганды, это очень удручает, но не удивляет, потому что на самом деле представители трампистского крыла республиканской партии уже последовательно долгое время, многие месяцы, если не годы, придерживаются в принципе такой антиукраинской и пророссийской позиции. И поэтому вот лично мое такое мнение, что, конечно, их приход к власти, возвращение Трампа в Белый дом, это был бы, как ни крути, негативный сюжет, конечно, для Украины. І, канешне, было б яшчэ больш пытанняў да Трампа, калі б адбыліся другія дэбаты, але другіх дэбатаў не будзе, бо, як лічыць сам Трамп, у першых ён накаўтаваў Камалу Харріс, пры гэтым, што праўда, апытанні зусім іншыя падаюць дадзеныя. Дзякую вам за гэтую размову. Выкладчык Адэскага нацыянальнага універсітэту імя Мечнікава Уладзімір Дубовік на відэасувязі. Дзякую. Всего хорошо. Оценка працы нашага тэлеканала ад Генеральнай пракуратуры России. Силовики суседняй краіны прызналі Белсат непажаданай арганізацыяй за нібыта дыскрэдытацыю палітыкі расійскіх уладаў і стварэнне негатыўнага вобраза інтэграцыйных працэсаў у рамках гэтак званай саюзнай дзяржавы. Іншыя тэмы ў нашым аглядзе.
Уладальнік адной з японскіх кампаніяў назваў хлуснёю сюжэт праўладнага тэлеканалу «Беларусь-1». На пачатку верасня прапагандысты назвалі яго куратарам нібыта шпіёна з Японіі Масатосі Наканісі, якога затрымалі ў нашай краіне яшчэ ў ліпені. Выкладчыка Гомельскага дзяржаўнага універсітэту абвінавачваюць сярод іншага у збіранні звестак пра сацыяльна-эканамічную сітуацыю ў Беларусі. Цяпер Масатосі Наканісі утрымліваюць у следчым ізалятары КДБ. Украіна вярнула з расійскага палону яшчэ 49 сваіх грамадзянаў. У іх ліку ваяры ЗСУ, Нацыянальнай гвардыі ды цывільныя асобы, паведаміў Уладзімір Зяленскі ў сваім тэлеграм-канале. Паводле кіраўніка офісу прэзідэнта Украіны Андрэя Ермака, сярод вызваленых абаронцы Марыупалю і Азоўсталі. Стан здароўя вызваленых з расійскага палону украінцаў адмыслоўцы ацанілі як вельмі цяжкі. Філіял Акадэміі навук Беларусі пачне працу ў кітайскім горадзе Сіань. Адпаведную дамову, падпісаную ў канцы жніўня ў Менску, апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Сярод 6 кірункаў навуковай супрацы – выкарыстанне і даследаванне космасу, лічбавізацыя і штучны інтэлект. КНДР упершыню показала свой завод для ўзбагачэння ўрану. Дэтальныя фотаздымкі прадпрыемства, якое наведаў кіраўнік краіны Кім Чен Ын, апублікавалі праўладныя медыі. Паводле журналістаў, паўночна-карэйскі лідар падчас візіту на завод неаднаразова выказваў задавальненне, ды падкрэсліў неабходнасць новых прарываў у вытворчасці ядравых матэрыялаў. А эксперты ў эфіры тэлеканалу CNN адзначылі, што публікацыяй фотаздымкаў з такога прадпрыемства КНДР імкнецца падкрэсліць сваю ўпэўненасць у статусе ядравай дзяржавы. Галубы, наводчыкі ракетаў, п'яныя чарвякі ды ўплыў спалоху кароваў на выдзяленне малака. Гэтыя ды іншыя незвычайныя навуковыя прарывы сталіся лаўрэатамі Шнобелеўскай прэміі 2024 года. 34-я цырымонія ўручэння гэтай узнагароды прайшла ў Гарвардзе, ЗША. Пераможцаў адзначылі ў 10 намінацыях, у тым ліку ў медыцыне і біялогіі. Шнобелеўскую прэмію ўручаюць з 1991 года за дасягненні, што прымушаюць спачатку засмяяцца, а пасля задумацца. Рэжым Лукашэнкі не пакідае спробаў дыскрэдытаваць Кастуся Каліноўскага як беларускага нацыянальнага героя. Чарговыя аргументы на гэты конт прывёў прапагандыст Вадзім Гігін. Сярод іншага ён заявіў, што ідэі Кастуся Каліноўскага распальваюць нянавісць, цытата, да расейцаў, праваслаўных, ды увогуле супярэчаць духу беларускай нацыі. Паводле Гігіна, у савецкі час з Кастуся Каліноўскага зрабілі фігуру, якая не адпавядае рэчаіснасці. Летась на гэтым жа настойваў тагачасны старшыня лукашэнкаўскай адміністрацыі Ігар Сергіенка. Чыноўнік тады заявіў, што на постаці Каліноўскага і на прыкладзе ягонай барацьбы за аднаўленне Рэчы Паспалітай, цытата, гуляе вонкавы вораг, каб раскалоць грамадства ўнутры краіны. На гэтым фоне прадстаўнікі рэжыму і прарасейскія актывісты неаднаразова здымалі пытанне аб перайменаванні вуліцы Каліноўскага ў Менску. Аднак сёлета супраць такой ініцыятывы выступілі, прынамсі, камуністы. І ўжо цяпер спадарства пра гэтую тэму з гісторыкам і аўтарам кнігі Канстантин Каліноўскі «Асоба і легенда» Васіль Герасімчык на відэасувязі. Вітаю. Добрый день. Васіль, кажа Гігін, якому ўсё пакою не дае Кастусь Каліноўскі, што калі мы пачытаем мужыцкую праўду, загады ўраду Каліноўскага, гэта ж загады, якія супярэчаць духу беларускай нацыі. Што на гэта можна адказаць? Дзіўны панятак дух беларускай нацыі. Я, напрыклад, не ведаю, што гэта такое, таму не магу дакладна кваліфікаваць гэта. Адзінае, што скажу, што у Каліноўскага прысутнічаюць ідэі, якія можна характарызаваць як беларускія, бо яго загадах ёсць і Беларусь, і край беларускі, і беларусы, і напісаны яны па-беларуску. Той жа, напрыклад, прапагандуемы спадаром Вадзімом Францавічам Міхаіл Мурав'ёў, колькі ў яго загадаў па-беларуску напісаны? Колькі ў яго зваротаў да беларусаў? Пашукайце. Калі знойдзеце, то, калі ласка, тады будзем размаўляць пра дух беларускай нацыі.
Можа, гэты дух, які не пасуе сённяшняму духу рэжыму і сённяшняй дзяржаўнасці, якой так аддана Гігін служыць. Пры гэтым ён таксама заўважае, што гэтыя працы Каліноўскага распальваюць нянавісць да рускіх і праваслаўных. Гэта насамрэч не так. Каліноўскі выступаў з пазіцыі такога сацыялісту свайго часу, прадстаўніка руху чырвоных, радыкальных. І калі браць той жа маніфест на пачатку паўстання, там ёсць заклік да маскоўскага народу, які прыроўніваецца да ліку братняга народу, з якім тыя ж польскія паўстанцы фактычна жылі побач адзін з адным у Сібіры з дзекабрыстамі. Яны прыроўніваюцца, ім даецца магчымасць трапіць у саюз вольных народаў, якім на той час яны не скарысталіся. Але гэтай ідэі працягнулі жыць, і, калі ласка, той жа Савецкі Саюз, які паўстаў ва многім на тых жа ідэях, якія прапаведавалі рэвалюцыянеры таго часу, як і той жа Каліноўскі. Пры гэтым Гігін, уласна, таксама кажа, што ў Савецкім Саюзе і ў Савецкай Беларусі не гаварылі ўсю праўду пра Каліноўскага, з яго рабілі фігуру, якая не адпавядае рэчаіснасці, і перадусім гаворка ішла пра тое, што ён змагаўся за сацыяльныя даброты. З Савецкім Саюзе казалі тую праўду, якая адпавядала дзяржаўнай ідэалогіі, класавай ідэалогіі. І той жа Кастусь Каліноўскі выдатна ў гэта ўпісваўся, і Вадзім Францавіч пра тое выдатна ведае. І сапраўды не дагаворвалі рэчы, якія не ўпісваліся в гэтую ідэалогію, але так датычылася і іншых гістарычных падзеяў. Але калі дазволіце, правяду проста логіку, якой кіруецца Вадзім Францавіч, я паглядзеў гэтую праграму. Ён, напрыклад, кажа пра тарпедаванне, удзел яго ў тарпедаванні ідэі пра сцяг, напрыклад, бел-чырвона-белы, выкарыстанне яго ў якасці дзяржаўных, такія ідэі былі дзесьці там кіруючых колах беларускай дзяржавы, але сказалі, як такое можа быць. І вось свята да дня стагоддзя БНР, каб такога больш не праводзіць. І ў гэтую логіку ён упісвае постаць Каліноўскага. Але яна не впісваецца. Калі, напрыклад, маецца бел-чырвона-белы сцяг, то маецца і дзяржаўны чырвона-зялёны. Калі маецца свята дзень стагоддзя БНР, але ёсць і дзяржаўныя святы беларускія, якія вядуць сваю традыцыю з часоў БССР. Кастусь Каліноўскі якраз упісваецца в Беларусь як пераемніцу беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Яго замяніць няма кім. Кім яго прапануе замяніць Вадзім Гігін, таму што пра гісторыю тут гаворка не ідзе, гэта пра палітыку. У савецкі час вельмі добра разумелі, што перахапіць постаць Каліноўскага ў тых, каго называлі нацыяналістамі, нацменамі і так далей, гэта вельмі важна і істотна. Яны гэтае зрабілі і выкарысталі ў сваіх мэтах. Сёння, бачна, проста не хапае дзеячоў узроўню нават часоў БССР, каб штосьці такое зрабіць. І ў гэтым вся праблема. Калі не можаш зрабіць, то проста выкінь, але кім замяніць? Кастусь Каліноўскі застанецца ў нашай гісторыі. З гэтым нічога. Тут няма ніякіх сумневаў. Гігін наўрад ці застанецца, а Каліноўскі застанецца акурат. Тут тое, чым займаецца Гігін яшчэ, гэта ачарненнем постаці Каліноўскага. І гаворыць, што тут усё... Слова такое ёсць. Сашальмаванне. Пры гэтым ён кажа, што ён дабіваўся ўлады праз распальванне варожасці, праз распальванне няроўнасці. В часы Савецкага Саюзу гэта быў якраз той паказчык, які дазваляў яму ўпісацца вельмі файна ў нашу гісторыю. Кастусь Каліноўскі сапраўды быў сацыялістам, сацыялістычных, яшчэ раз падкрэслюю, поглядаў, і ў яго постаці супала, так, сталася сацыяльнае пытанне і нацыянальнае. Мужыцкая праўда, беларуская ідэя, што падхапілі пасля яго тыя ж група «Гоман», дзеячы беларускія часу адраджэння.
Каліноўскі быў адным з першых, хто гэта паставіў менавіта на шырокі, не проста дзесьці там прыхаваныя таямнічыя такую ролю, а менавіта заявіў про Беларусь, даведваліся праз тыя ж загады, праз тую ж мужыцкую праўду. Гэта ўсё было, і Каліноўскі да гэтага датычны. Якой бы ён супярэчнай постацю не быў. А пра распальванне, гэта даніна сённяшняму часу. Што ж зробіць? Па гэтаму, пакуль Гігін гаворыць пра шкоднасць міфа Каліноўскага, бачым толькі тое, што галоўны бібліятэкар дзяржавы сам шкодны і сам стварае пэўныя міфы. Дзякуй, Васіль, за гэтую размову. Гісторык і аўтар кнігі Канстанцін Каліноўскі «Асоба і легенда» Васіль Герасімчык на відэасувязі. Так выглядалі падзеі вачыма экспертаў. У мяне ўсё. Дзякуй, што былі разам. Сергей Пацасонны. До сустрэчы і заставайцеся з Белсатам.